Ну так, тады больш на джунглі некаторыя месцы былі похожы. Я пратэст, доўгія валасы, ідзеш на дно сацыяльнае. Атрымаюць ад цябе не грошы, а яны з цябе энергію жадаюць высасаць, як энергетычныя вампіры. І калі ты адчыняеш бар яшчэ ў новым месцы, то гэта заўсёды дадатковыя выдаткі на вопыт, які ты палучаеш. Прывітанне, сябры! Сёння ў Менску за кадрам адзін са стваральнікаў менскай барнай культуры, беларускі прадпрымальнік, які зрабіў бізнесы ў 3 краінах. Не толькі ў Беларусі, але ва ўкраіне і Польшчы. Сустракайся, Ягор Пераход. Прывітанне, Ягор! Вітаначкі. Ты узгадаеш, якім быў Менск за кадрам для цябе персанальна? Па-першае, невялічкі дысклеймер. Я раблю свае першыя крокі ў беларускай мове, таму даруйце мне расійскія і польскія словы, калі яны будуць ужывацца. Але трэба пачынаць і ўсім раю. Я нарадзіўся ў Бранавічах, пераехаў пасля з сям'ёй у Эстонію, потым паехаў зноў у Бранавіч і у Менску, можа так, у 6-м хутчэй годзе я пачаў жыць і памятаю я шмат, бо я себе памятаю там з 94-го так году ўжо плюс-мінус добра. Менск быў больш брутальны, як можа падацца зараз, таму што я жыў у раёне трактарнага завода, як заўсёды гэта мае сваю такую спецыфіку, сваю романтыку такую заводскую. Ну, вось гэтыя прыколы там пра з якога ты раёна, з якога ты двара, яны былі заўсёды побач. Але гэта тады было арганічна, вось, не ведаю. Няма у памяці прям такой негатыўнай канатацыі гэтых падзей. Было і было. А вось зараз такога няма, і дзякуй Богу, такога няма. Лепей, каб спакойна усе хадзілі ў які двор яны пажадаюць. 90-х Альфа Радыё тады ў Менску грала, і ў меня былі там улюбёныя дыджэі нават. Відэакасеты, кінотэатр «Смены», які быў каля дому. Усё зелена, прыгожа. Тады Зеленхоз яшчэ так жорстка не здзекаўся з прыроды. Ну так, тады больш на джунглі некаторыя месцы былі похожы. Яны там расце і расце. Не трэба ніякага догляду, так. Як это ландшафтны дызайн тады быў у сваім самым пачатку ў Беларусі. Музыка, бо я займаўся музыкай, потым там у нас гурт быў, там пратэст, доўгія валасы, там карацей клубы, бас-гітары і ўсё астатняе. Калі гаворым пра пратэст, можа, з года 2005-го, з тых выбараў я ўжо там пачаў хадзіць, як гэта мы зараз называем, на маршы. Тады была першая спроба паразмаўляць па-беларуску, якую чамусьці я скончыў вельмі хутка. Ну, што такое быў Мінск, музыка, шмат класных месяцаў. Калі мы гаворым пра дзяцінства, то, па-першае, гэта паркі. Там каля Немігі быў такі будынак, і там уся моладзь без грошаў піла абалонь з такіх 2-літровых бутэлек. Ведаеце, як называлі, калі 2 бутэлькі абалоні ў партфель? Нет, мы назвалі акваланг. Ты ведаеш, кладзеш себе 2 і з імі ідзеш. Вось такі былі аквалангі ў той час. Ідзеш на дно сацыяльнае. Ось такі былі аквалангі ў той час. Ну, жудасна, што можна было набыць алкаголь у любым узросце і піць яго на прасторы перад усімі. Ну, гэта ж, канешне. У Беларусі ж ніяк не маглі нагуляцца у... Што нам рабіць з... Можна піць на вуліцы, альбо нельга піць на вуліцы. Бо я памятаю запрэты, потым рэнесанс гэтага ўсяго. Выглядала гэта жудасна, так, не вельмі прыгожа. Но так, до таго, як... Ну, бары-то былі, проста грошаў, можа, у тых, хто піў на вуліцы, не было на гэтай бары. І былі такія кропкі ў Менску, як фонтаны, гэта... На Кастрычніцкай, так. Там былі ўсе ад эма-моладзі да скінхеду, якія там, не ведаю, неяк бок о бок суіснавалі. Усе субкультуры, самаразнастайныя. І пілі крынічку і дынічку гэтую. Вось. Лесвіца была такая за будынкам
Экспобелла, які там у раёне Немігі знаходзіўся там і ўсе паркі заўсёды гэта там каля філармоніі менскай, каля месцаў культуры, так, каля філармоніі, каля тэатра, оперы і балету. Мы маглі сустрэць моладзь і не толькі, якая праводзіла свой час у кампаніі алкагольных напояў. Потым гэта скончылася, і добра, што гэта скончылася, давайце так лічыць. Канешне, дзесьці ёсць такая сярэдзіна ў выглядзе Берліна, дзе можна піць хоць там у метро. Ці Макдональдсе. Супер. Вось Мінск чамусьці не прайшоў гэту эвалюцыю, ён быў яшчэ не Берлінам у той час, а ці чымсьці сваім, другім. У канцы 2006-го, пачатку 2007-го пачалося развіццё вельмі многіх сфер. І грамадскіх, і культурніцкіх, і барных, рэстаранных таксама. І у які момант ты з'явіўся? Я у 2005-2006 годзе быў яшчэ вучнем гімназіі 5-й, яшчэ я не скончыў нават. І пайсці ў бар я і па закону не мог нават, не кажучы пра штосьці яшчэ. І зразумела, што пра развіццё нейкіх кнайпаў у той час там маёй свядомасці ніякай няма, маіх ведаў ніякіх няма. Калі ты кажаш пра калі я з'явіўся за барам, напрыклад, то гэта ўжо 2015 год. Узгадай, калі ласка, як выглядала з'яўленне зыбіцкае з'яўленне увогуле барнай культуры ў Менску, сучаснай барнай культуры? Зыбіцкая, я бы не лічыў яе такім добрым прыкладам беларускай мінскай барнай культуры. І калі казаць пра лібералізацыю, трэба памятаць, што яшчэ быў 10-й год на шляху да, як ты кажаш, лібералізацыі. Там качэлі былі розныя. Для мяне, як лічыцца, пачатак беларускай гісторыі барнай, кактэльнай, дакладна кактэльнай, мы берем ад з'яўлення такога месца, як бар Стравінскі ў Менску. Шмат якіх барманаў, якія там працавалі, потым пачалі уходзіць у новыя бары, рэстараны і прасоўваць вось гэтыя такія ідэі. Шмат складнікаў, якія, неяк паміж сабой добра сачытаюцца. Вось, пасля Стравінскага з'явілася шмат чаго. Для мяне маім першым адным з першых месц у Менску, які я пачаў хадзіць, акрамя цэнтральнага, зразумела, таму што культавае месца. Культавае, так. Я яшчэ вучыўся на гістфаке БДУ, а гэта, прям насупраць. Як ведаеш, гарада пабрацімы, то інстытуцыі пабратымы в Мінску былі такія, так. І для мяне гэта бар Хуліган, я вельмі любіў Хуліган, любіў, бо яго ўжо няма. І вось першыя такія класныя тусоўкі, гэта было Яно. Потом яшчэ раней быў бар Малако такі. Што яшчэ? Калі пра пабы гаварыць, то можа з бацькам нават я хадзіў першы раз у Дрожжу Юнайтед было такое месца каля чырвонага касцёла. Дуда Кінг, дзе я адкрыў для сябе, па серадах там былі джэмы, калі там музыкі маглі прыходзіць, іграць сваё музло. Супер інтарэсная з'ява была, новая. Тады падавалася, што Менск такі трошкі правінцыяльны, таму што нават ты прыязджаеш у Вільнюс, і там ёсць барныя вуліцы, Пелес, яшчэ штосьці. І потым, можа, праз некалькі год, ужо ў 15-16, як я гэта бачу, атрымаўся
атрымалася такая з'ява, што Менск ужо стаў цікавейшы за вось там Мінск, не ведаю, Варшава, напрыклад. І доўгі час заставаўся такім. Супер кам'юніці было барнае, класныя месцы ачыналіся, класныя канцэпты ачыняліся. Усё квітнела, назовем гэта так. Свой шлях у рэстараннай сферы ты пачаў у Эль Пушка у 2015. Як гэта адбылося? Як гэта адбылося? Мне было 25 год, я працаваў у IT, можам так казаць. Доўга не мог знайсці працу. Слова «сабатыкал» я тады не ведаў, але назваў гэта другімі імінамі. І заўсёды жадаў паспрабаваць сабе ў гэтай сферы. Даведаўся пра добрыя курсы, называліся Splash and Dash, і так называлася ком'юніці барменаў беларуская, вельмі класная. Ну і ў школе ў той час выкладалі, можам казаць, маладыя, перспектыўныя, лепшыя бармены Менску, ну таксама і Беларусі, лічы. І мне пашанцавала, што пасля гэтых курсаў там неяк так сталася, што 3 з, умоўна, 6 выкладчыкаў гэтых курсаў адчынялі свой першы бар разам, і яны мяне туды паклікалі працаваць. І так все пачалося. Эль Пушка была маленькая, але вас там працавала да халеры. Працавала нас шмат. Бар быў 26 квадратных метраў. Гэта, канешне, так. І ён быў вельмі яркай кропкай в Менску. Хтосьці там дадаваўся, вельмі нечаста хтосьці там сходзіў. Ну, калі сходзіў, то адчыняў свой бар, пераязджаў у другую краіну, штосьці такое было. Ну, як і я потым. То такая была вельмі класная каманда. Патрэбна было тады Менску такое месца, такое шчырае, што ли, дзе цябе усміхаюцца, дзе з табой вітаюцца, і няма вось гэтага. Зыбіцкая вырасла вакол Эль Пушкі, альбо гэта ўсё было паралельна? Дакладна не, Эль Пушка не на Зыбіцкай, давайте так, знаходзілася. Яна знаходзілася на Герцена. Але, канешне, шляхі шлі праз Эль Пушку і наадварот. Таму раней за Эль Пушку з'явіўся бар Чэрдак. Таксама быў вельмі яркі бар. І супер каманда ў яго была, потым неяк усе разбраліся і штосьці там пайшло не так. Быў паб Молтон Хопс, который таксама з'явіўся раней за Эль Пушку. Усе гэтыя, господи, я его зараз не згадаю. Банкі, бутылкі, там невялічкі люфт быў. Адчыніліся там, можа, з розніцаю месяц. Самыя яркія бары на Зыбіцкай, добрыя, для мяне гэта быў Чэрдак, 100%. Гэта калі паб, то гэта быў Молтон Хопс. І банкі, бутылкі, калі яны вырашылі адчыніцца. І пазней там яшчэ штосьці з'яўлялася. І ў нейкі момант ты становішся менеджерам алкаголя? Я адзін быў удзельнікам гэтага, і вельмі класныя інвестары і ідэйныя удахнаўляльнікі і рэалізатары навогул усяго таго, чым алкаголь стала, былі разам за мной. Які гэта быў год? Няхай будзе 19-й, не, можа, 18-й. Раней. 18-й, так. Я вельмі ўдзячны, бо гэты бар вельмі люблю і вельмі па яму сумую. Алкаголь быў на вуліцы Інтэрнацыянальнай, праз дарогу ад Генеральнай пракуратуры горада Менска. І нават я калісьці заўважыў, што да нас заходзілі вось такія былі часы. Усё шло, могу казаць, добра, пакуль нас не зачынілі. Але бар алкаголя для мяне, прям вялікую частку майго сэрца займае. Вельмі я яго люблю. Или узгадаем далей малако,
Конечно ж, уніскладовая, супер месца, філармонія. Клевер, калі вы аматар ірландскай культуры, так асабліва іх культуры выпіваць алкаголь, асабліва дзень святого Патрыка. Гэта Дуда Кінг, гэта бар-героі, які так На плошчы Перамогі. Так, вельмі быў раней, калі я не памыляюсь, у будынку, якім быў бар-героі, знаходзіліся то ли гараж знаходзіўся гэтага палаца мастацтва, то ли штосьці такое. І вось гэта здорава, што такія месцы атрымлівалі вось такі облік. Это, канешне, сёння цяжка уявіць. І таксама з бара-героі шмат класных бартендераў выйшла. Феліні, супер месца, таксама было. Ну і калі мы ўжо там трошкі рок-н-ролу, то для мяне наогул дзіўная з'ява гэта бары-графіці, які праіснаваў, колькі яму гадоў там уже было. Ён ўжо не існуе, так? Ёсць? На жаль, нема. Можа, 18 ён праіснаваў. Там змяняўся, гарэў. Ён у мяне, канешне, асацыюецца з маім улюбёным гуртом «Разбітае сэрца пацана». І шмат чаго яшчэ, бар бессонніца, это ж вау, ты можаш прыйсці там 3 гадзіны ночы, выпіць смачны коктейль. Гэта для барменаў было асабліва важна, бо ты зачыняеш дзверы свае там, першае, другое, трэцяе, хто як, і ты можаш кудысьці яшчэ пайсці. І стаф-паці адбываецца дзесьці. Так, для стафа, калі мы кажам стаф, растлумачым, вельмі часта працаўнікі бараў, рэстаранаў, кафе ходзяць самі ў рэстараны кафе, бо такая культура. І ёсць такія стаф-месцы, куды часцей ходзіць стаф. І бессонніца і пушка, безумоўна, таксама было такім месцам, бо да нас хадзілі ўсе нашы лепшыя сябры там навокал і не толькі. Карацей, у Менску было шмат чаго. Некаторыя бары, я спадзяюся, застаюцца ўсё яшчэ, трымаюць абарону. У бессонніцы бар, які працуе да 4, і там ежу гатуе, ўсё астатняе. Туды прыходзяць людзі ўжо часта пасля якіх, не ведаю, там імпрэз, канцэртаў і так далей. І вось прыйшла парачка, села за бар, яны былі на нейкім канцэрце. І яны прыйшлі, селі за бар, заказалі чай. Дзяўчына проста неяк адчыніла сахарніцу і налівала туды чай з чайніка. Всё гэта перамешвала, сидела, пила и такая, какой-то очень сладкий у них чай, гарбата, выбачаецца, так, казала. І не магла зразумець, што штосьці ідзе не так. Шмат гісторый і добрых, і не вельмі добрых. Бо алкаголь і прыносіць нам розныя рэчы заўсёды. Я яшчэ паўдзельнічаў у адкрыцці бара «Вершы», які, на жаль, таксама ўжо зачыніўся, ён працаваў доўга, вось там, можа, некалькі месяцаў назад ён толькі скончыў сваё існаванне. І вось мы яго адчынілі і паехалі ў Кіеў. Кіеў, так, паехалі мы туды ўжо, так як знайшлі інвестараў, можам казаць, які зараз нашы сябры, вельмі адны з лепшых сяброў, я магу казаць. І ў 21-м годзе мы пераехалі ў Кіеў. Киев, конечно, дзіўны горад, прям сваім вельмі цікавым характарам, класнымі людзьмі. І так як гэта быў наш першы пераезд, конечно же, гэта было трошки складана. Першы раз пераязджаць складана, далей там уже лягчэй. Адкрылі там бар. Калі што, ты мяне... Берлін 89. Так, ён называўся Берлін 89. Можа, 1,5 месяца таму мы яго пераадкрылі. Так што запрашаем усіх у Лехіт, верхні вал 22 ў Киеве. Зараз ёсць такі класны бар.
Супер каманда, супер напоі, лепшы борщ на Падоле. Рэкамендую. Так, адчынілі Берлін у снежні і, як мы ведаем, у лютым пачалася вайна. Так мы ачутиліся тут, у Варшаве. Вітаю. Прывітанне ў Варшаве. Прывітанне ў Варшаве. У Варшаве вы стварылі ўжо 2 новых заведухі. Так, у Варшаве зараз у нас ёсць Джиджи. Гэта такі джин-тонік-бар. Джина, безумоўна. Джин – гэта мой улюбёны напой. І яшчэ у нас ёсць The Morning After на Пазнанскай. Гэта месца з снеданнямі. І там такое сіці-кафе, урбан-кафе. Ну, можна і выпіць, конечно. Калі параўнаць 3 краіны, 3 гарады, Менск, Кіеў і Варшаву, Так. дзе лягчэй, дзе паспяховей рабіць бізнес? Да, ну, ўсё па-рознаму. У Менску арендная плата меншая, там, калі з Варшавай параўноўваем, там кошт працы таксама менейшы. Але велічыня рынку, яна, ну, не такая, як тут. Тут няма, там няма такіх грошаў, там няма такой колькасці турыстаў. І, безумоўна, ты можаш пабудаваць, адчыніць свой бар, рэстаран, што заўгодна ў Менску і з меншымі выдаткамі. Ну, але і атрымліваць ты будзеш хутчэй за ўсё менш, бо, ну, рынку такога няма. Калі казаць пра Менск з пункту гледжання, там, лёгка ці не лёгка яго зрабіць, гэты бар, ну, калі гэта не гісторыка-культурная каштоўнасць будынак, то, канешне, ну, не цяжка, там, але што ў Менску мы маем? Бюракратыю, ну, она заўсёды ёсць у кожнай краіне. Але ў Менску яна такая, ну, у чымсьці савецкай гратэскная. То есть там такое адчуванне, што людзі жадаюць атрымаць ад цябе не грошы, а яны энергію жадаюць высасаць як энергетычныя вампіры. Вельмі непрыемна размаўляць з людзьмі, якія працуюць у дзяржаўных структурах, не заўсёды, але часцей за ўсё у Беларусі. А ў Польшчы па-іншаму? Польша значна лепш. В Польше нават калі мы адчынілі другі бар, ну, другое кафе, The Morning After, мы яшчэ не паспелі атрымаць у Польшы алкагольную ліцэнзію. Я тэлефаную там нашому чыноўніку, з якім мы там размаўлялі, які да нас прыходзіў, усе дакументы запаўняў. Говорю, што рабіць? Ну, вось, у нас уже адкрыццё, ліцэнзіі няма. Ён кажа, такое ж у другі бар ёсць, сам запрапанаваў нам рашэнне, зрабіце там выязную таргоўлю. Там я прыхожу, мне ўсе усміхаюцца, я там, калі не ведаю, якое слово напісаць, мне кажуць, вось, на лісточкі пішуць. Я там, жанчына, з якой я размаўляў, там, Макенцы, сказаў, што, дзякуем вялікі, я такога, ў жыцці яшчэ не бачыў. Там у Беларусі адкрываліся, у Украіне адкрывались, тут прям... І, ну, яны робяць сваю працу. Там, калі прыходзяць санстанцыі, яны там цябе робяць прапановы нейкія, як ты можаш штосьці лепш зрабіць. Калі ты там, не ведаю, там за свае баязні пішаш, што ты, напрыклад, там не будзеш штосьці гатаваць, яны кажуць, так напішы, што будзеш, што ўсё для гэтага ёсць. Ва Ўкраіне, ну, санстанцыя нас не прыйшла, калі мы адчыняліся тады яшчэ ў снежні. Што самы галоўны плюс магчымасць Кіева, гэта тое, што ў Кіеве да халеры класных памяшканняў для бараў, тому что там рынок грамадны, і штосьці зачыняецца, штосьці адчыняецца, у цябе ёсць гэты люфт, атрымаць тое, чаго ты ніколі не знойдзеш там больш нідзе. У Менску цяжка, усе там гісторыка-культурныя каштоўнасці у нас праходзяць праз, господі, гэта... Міністэрства культуры. У них ёсць гэтая самая бандыцкая карумпіраваная гісторыя. Мінская спадчына, вось, это, канешне, дзіўныя людзі. У Варшаве, ну, ты сам ведаеш, нічога няма, просто ты паўсюль ходзіш, шукаеш, стучыш у дзверы, з усімі дамовы падпісваеш агенцыямі і доўга-доўга чакаеш. Доўга-доўга чакаеш, ідзеш з сабой на нейкія там перамовы, таму што, ну, можа, ўжо і гэтае памяшканне окей.
Але зараз у Варшаве мы можем казаць, што у нас тут новы каўчэг такія, і украінцаў шмат, і беларусаў шмат, і таму ўсё тут перамяшала. І ваша аўдыторыя в Джиджи як адрозніваецца ад менскай? Ну зараз амаль не адрозніваецца, тому што тыя людзі, якія хадзілі ў Менску у нашай бары, яны зараз у Варшаве. У Зуманінафта наогул шмат гасцей, мы там як бізнес лічым колькасць нашых гасцей, там зараз іх там больш за 7 тысяч там месяц, напрыклад, так. І зразумела, што там людзі не толькі з Польшы, Беларусі, Украіны, а яшчэ там з іншых краёў і кантынентаў так прыходзяць да нас. У Джиджи большасць гэта беларусы зараз, усё яшчэ палякаў становіцца кожны, можам казаць, месяц все больш і больш, але калі ты прыйдзеш, сядзеш там за столік, ну, з вялікай верагоднасцю ты пачуеш беларускую, украінскую мову, а не польскую. Но мы тут не вельмі піярыліся сярод там польскіх інфлюэнсераў, ніколі нікаго не запрашалі, вось, можа, толькі зараз пачынаем штось такое рабіць. І усе палякі, калі прыходзяць да нас, яны, конечно, трошкі, ну, для іх цудна, што вось такі сервіс можа быць, што вось такі падыход да працы могуць быць, бо мы там навучаны гісторыямі сваімі у Беларусі, в Украіне. Ну, інакш падыходзім да... Безумоўна. І, ну, я бы казаў, з добрай стороны інакш. Так. І таму, ну, калі паглядзець там на там украінскія праекты, якія сюды заходзяць, заўсёды яны, конечно, такія, ну, часцей паспяховыя. І беларускія таксама. Бюджэт можа быць розны. Бюджэт можа быць розны, гэта залежыць ад таго, што вы адчыняеце, там, у якім, як выглядае памяшканне, якое вы ўзялі, на якія інвестыцыі трэба ў яго ўлажыць, і шмат чаго. Як вас падманулі, альбо не падманулі вашы, не ведаю, там, будаўнікі. І калі ты адчыняеш бар яшчэ ў новым месцы, то гэта заўсёды дадатковыя выдаткі на вопыт, які ты получаеш. Вопыт каштуе грошай. Іногда і больш за 100 тысячаў еўра. Мы патрацілі значна менш грошаў на Зуманінафту, таму што мы перад гэтым Джиджи адчынілі. 100 тысяч, ністэты, так. Гэта тая сума, якую вы павінны пакласці на стол, калі у вас ёсць мара адчыніць штосьці сваё. Вось, неяк так. І грамадства пераможа. Так. Вернешся ў Менск? Чым больш мы жывем там у Польшы, у Літве, у Нямецчыне, США, і можна пералічваць краіны далей, тым менш верагодна мы павярнемся жыць. Я не кажу там прыязджаць, а я кажу жыць назад у Беларусь, таму што мы абрастаем вялікай колькасцю рэчаў, ад працы, сувязяў, жылля, дакументаў. І, ну, канешне, супер гучыць, што ўсе павярнуцца, але гэта такі трошкі папулізм. Я дакладна у той самы дзень, калі з'явіцца такая магчымасць, я прыеду ў Менск, бо я вельмі сумую па Менску і па нешматлікім людзям, якія засталіся там, маім там блізкім людзям, сябрам, ну і бацькам, па-першае. Але чым больш мы жывём не у Беларусі, тым менш верагодна мы пасля таго, як усё скончыцца, там застанемся. І гэта, ну, рэчаіснасць. Мова. Мова. Увайшла ў твоё жыццё. Так. 3 тыдні. Як? 3 тыдні таму? Ну, плюс-мінус, так. Калі я ў Кіеў паехаў, я там пачаў з памежнікамі па-беларуску размаўляць, і потым з працаўнікамі сваімі ў бары, і яшчэ не скончыў. Але ёсць вельмі шмат куды яшчэ рухацца. Ну, імкнуцца, безумоўна. Заўсёды трэба наперад, але гэта круто, гэта рэспект. Дзякую. Дзякуй, Егор. Дзякуй. Дзякуй за размову.